Падкасты Радыё Свабода. Падарожжа ў БНР з Сергеем Шупам. Вітаю ўсіх падарожнікаў па беларускай гісторыі. Едзем далей. Як нагул Менск зрабіўся сталіцай БНР? Бо ж у кантэксце новага беларускага адраджэння пачатку 20-го стагоддзя Менск у нацыянальна-беларускім сэнсе быў глухой правінцыяй. Ні беларускіх газетаў, ні культурнай эліты, ні палітычных тусовак, бо ўсё гэта жыло ў Вільні. Сталіцаю Менск зрабілі немцы. Вядома ж, яны пра гэта і не здагадваліся, але ўсё вызначала лінія, на якой у верасні 1915 году спыніўся нямецкі наступ. Гэтая лінія адрэзала Вільню ад этнаграфічнай Беларусі, і таму ў наступныя 2 гады беларуская палітычная ферментацыя перамясцілася ў Менск. Калі б немцы спыніліся на тыя пару гадоў ад 15 да 18 на захад ад Вільні, незалежнасць Беларусі хутчэй за ўсё была б абвешчаная там, а незалежнасць Літвы ў Коўне. Яшчэ ў 1917-м ва ўсіх беларускіх рэзалюцыях, адозвах, мемарандумах, у шырокім грамадскім дыскурсе Вільня лічылася сваёй. Тагачасная беларуская грамадскасць не магла сабе ўявіць, што гэты горад можа зрабіцца з замежжам. З Вільняй звязваліся самыя розныя палітычныя, грамадскія, культурныя пляны на паваенныя часы. Напрыклад, існавалі праекты аднаўлення працы Віленскага універсітэту, найвышэйшай навучальнай установы ў сваім краі. Не вечна ж Вільня будзе заставацца пад нямецкай акупацыяй. Пакуль што тымчасова месцам працы адноўленага Віленскага універсітэту прапанавалася зрабіць Полацак, які меў найдаўнейшыя ў Беларусі акадэмічныя традыцыі. Праўда, як падзяліць Вільню з іншымі на яе прэтэндэнтамі, перадусім літоўцамі, уяўлялася туманна. Ідэі на гэты конт выказваліся вельмі асцярожныя, яшчэ жылі спадзяванні на магчымасць стварэння нейкага новага ВКЛ з супольнай сталіцай і, што немалаважна, з выхадам да мора. Незалежнасць Літвы была абвешчаная ў Вільні 16 лютага 18 году, а Беларусі ў Менску 25 сакавіка. Якія думкі хадзілі ў галовах беларускай палітычнай эліты ў Вільні за гэты месяц з нечым? Абраная ў канцы студзеня Віленская беларуская рада выклала гэтыя думкі ў лісце райхсканцлеру Нямецчыны. Рада просит ваше превосходительство повергнуть к стопам его величества германского императора выражение глубокой благодарности белорусов оккупированных областей за признание Литвы самостоятельным свободным государством, усматривая в этом признании первый шаг к осуществлению заветных стремлений белорусского народа к восстановлению свободного и самостоятельного Великого княжества Литовского. Да гэтай мэты, піша Антон Луцкевіч з паплечнікамі, скіраваныя ўсе думкі і імкненні беларускага народу па гэты і па той бок штучна створаныя мяжы. Беларусы зварачалі ўвагу райхсканцлера на тое, што літоўцы ў Літве у межах Вялікага княства Літоўскага складаюць усяго каля 40% насельніцтва, а таму не могуць лічыцца прадстаўніцтвам усяго краю. Райхсканцлер гэты ліст праігнараваў, нічога не змянілася. І гэтак надзея адраджэння ВКЛ памерла апошняй, літаральна напярэдадні 25 сакавіка. Падкасты Радыё Свабода. Падарожжа ў БНР з Сергеем Шупам. На ўзбраенні БНР, сярод усяго іншага, была і доўгаклінковая, колюча-сякучая халодная зброя, пазначаная ў архіўных дакументах як шашка менскага казначэйства. А 7 гадзіне раніцы 21 лютага, у гэтыя 2 дні паміж бальшавікамі і немцамі, мабыць, ніхто ў горадзе і не клаўся спаць, у памяшканне ўвайшоў прадстаўнік Рады БНР Сцяпан Нямкевіч у суправаджэнні ўзброеных салдатаў і запатрабаваў аддаць яму касу для дастаўлення ў раду.
Гэтаму патрабаванню спрабавалі супраціўляцца службоўцы, якія ў гэты момант падлічвалі наяўныя грошы і каштоўнасці, што засталіся ў казначэйстве пасля ўцёкаў бальшавікоў. Аднак зброя ў руках беларускага патруля была больш пераканаўчым аргументам. Каля 20 000 рублёў папоўнілі касу народнага сакратарыяту. Заадно Сцяпан Нямкевіч, чалавек просты і вайсковы, прыхапіў з сабой шашку. Не для сябе, вядома, а для маладой беларускай улады. Шашка з усёй пашанай захоўвалася ў пакоях народнага сакратарыяту ў губернатарскім доме і прапала разам з усім набыткам, калі ў дом прыйшлі новыя гаспадары, немцы, і забралі ўсё, што там знайшлі. Казначэйства яшчэ доўга тузала народны сакратарыят патрабаваннем вярнуць тую шашку. Мабыць, шашка была неабыякая, але беларускі ўрад адсылаў былых гаспадароў да немцаў. Вялікім галаўным болем беларускіх незалежнікаў вясною 1918 зрабілася польскае пытанне. Створаны летам 17-го году у яшчэ дэмакратычнай Расіі першы польскі корпус пад камандай генерала Доўбар-Мусніцкага пасля бальшавіцкага перавароту абвясціў свой нейтралітэт ва ўнутрырасійскіх закалотах і адмовіўся падпарадкоўвацца савецкай уладзе. 29 студзеня 1918 корпус заняў Бабруйск, які стаў фактычнай сталіцай польскай квазідзяржавы ў межах 3 паветаў – Бабруйскага, Рагачоўскага і Магілёўскага. Польская ўлада пратрымалася там да траўня, калі немцы вырашылі з ёй пакончыць, расфармаваць корпус і выправіць яго ў Варшаву. Аднак за гэтыя пару месяцаў, яскрава апісаных у гістарычным трылеры Флерыяна Чарнышевіча «Надбярэзінцы», польскія легіянеры займаліся рэквізіцыямі, рабункамі і гвалтам у дачыненні да мясцовага беларускага і габрэйскага насельніцтва. Легіянеры корпусу з'явіліся ў Менску ў кароткім прамежку паміж бальшавікамі і немцамі і дзялілі ўладу з беларускім народным сакратарыятам. Беларусы займалі паўночна-заходнюю частку гораду, палякі – паўднёва-ўсходнюю. Мяжа праходзіла па Койданаўскім тракце і Захараўскай вуліцы. Аднак, маючы рэальную вайсковую сілу, палякі здолелі нарэквізаваць у Менску ўсё, што толькі маглі, пакінуўшы беларусаў фактычна з пустымі рукамі. Вы слухалі падкаст «Радыё Свабода». Наступны выпуск праз тыдзень. Усе падкасты «Свабоды» ў інтэрнэце на адрасе свабода.орг. Штодня, у любы час, у любым месцы, калі зручна вам. Свабода.орг. Ваша свабода.